Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час падышлі некаторыя з садукеяў, якія адмаўлялі ў васкрасенне, і спыталіся ў Езуса: «Настаўнік, Майсей напісаў нам, што калі ў некага памрэ брат, які меў жонку, і памрэ бяздзетны, то брат ягоны павінен узяць жонку ягоную і ўзбудзіць патомства брату свайму. Было ж 7 братоў. Першы, узяўшы жонку, памёр бяздзетны, потым і другі, і трэці узяў яе, таксама і ўсе 7, не пакінуўшы дзяцей, памерлі. Урэшце памерла і жонка. Дык вось, пасля ўваскрасення, катораму з іх яна будзе жонкаю, бо ў 7 яна была жонкаю». Езус сказаў ім: «Дзеці гэтага веку жэняцца і выходзяць замуж, а тыя, хто будзе годны таго веку і ў васкрасення з мёртвых, не будуць ні жаніцца, ні выходзіць замуж, ні памерці ўжо не змогуць, бо яны роўныя анёлам і з'яўляюцца сынамі Божымі, будучы сынамі ў васкрасення. А што мёртвыя ўваскрэснуць, і Майсей засведчыў, кажучы пра куст, калі назваў Пана Богам Абрагама, і Богам Ісаака, і Богам Якуба. Бог жа не ёсць Богам мёртвых, але жывых, бо ўсе для Яго жывуць». Гэта слова Пана. Запрашаю дзетак бліжэй алтара. Запрашаю, кандыдаты таксама могуць падысці. Алесь, Владзік, ідзіце. Давай. Идите, не бойтесь. Скажите мне, все бачили калі-небудзь мотылька по-русски, бабочка, так? Кто з вас ведае, адкуль бярэцца мотылёк? И сначала они становятся гусеницей, а потом они вылупляются из кокона. Молодец. Спочатку гусеница, пазней кокон. Спочатку лічынка, потом гусениця расце, потом закручивается в свой кокон и там перетворяется у мотылька. Молодцы. Кокон, так. Хто з вас бачив калі-небудзь на малюнках кокон, як ён выглядае? Як ён выглядае? З ножками, з крыламі, з нейкім хвосцікам? Прыгожыя крылышкі, невялікая цель. Кокон. Так? Кокон як выглядае? На што ён можа падобны? Кокон — это такая... Кокон можа бегаць? Кокон, скажите, что важнее? Кокон, уся гэтая, не ведаю, как называется, скорлупа гэтая, ці тое, што ўнутры? Ну, что важнее? Внутри. Что внутри, потому что оттуль вылупится прыгожий мотылёк. Я вам скажу теперь такую важную, думаю, складаную рэч, якую, я думаю, вы ведаеце. Кожны з нас, кожны чалавек падобны да такога кокона. У нас ёсць знешняя абалочка і ёсць тое, што ўнутры. Вось гэтая знешняя абалочка, яна называецца, хто здагадаецца, як? Кожа? Ну, не до конца. Але кожа таксама ў гэта ўваходзіць? Ну, ось, я дакранаюся да гэтага, што гэта такое ўсё. Тело. Тело, малайчына, у нас ёсць цела. А ёсць унутры прыгожы матылёк. Бабачка, можа нават анёлак такі, на анёлаў падобны. І што гэта такое, хто ведае? Душа. Душа, малайчына. Чалавек складаецца з цела і душы. Вось наша цела, як гэты кокон, оно расце, маладзее, спачатку набіраецца моцы, крэпне, там ёсць усе патрэбныя арганізму вітаміны, пазней гэты кокон старэе і, можна сказаць, ападае. Чалавек памірае. Але што адбываецца з душою, з гэтым нашым унутраным матыльком? Хто ведае? Ну, руку. Она до сих пор жыве. Душа жыве. Душа ніколі не памірае. Яна куды можа папасці? Душа чалавека. Рукой. На небо. На неба, малайчына. Яшчэ ў пекло. Пекло можа трапіць, ну так. І бачыце, ёсць у нашым жыцці так створаныя людзі, буквально дзеці, радасныя, шчаслівыя, і жывіце доўга і шчасліва, але
заўсёды, калі расцем, людзі стареюць, ужо старэнькія людзі, якія пражылі жыццё, яны слабыя, яны паміраюць. Так? Часта мы слова гэтага смерць мы баімся, так? А на самой справе смерць гэта толькі пераход. Як вы думаеце, калі чалавек памірае, ён перастае існаваць ці не? Ён прападае? Ну, хто яшчэ не адказваў, як вы думаеце? Нет. А што з ім адбываецца? Его душа улетает на небо. Улетае на неба альбо Ці у пекло, ці у чысці. Айчына. Ну, мы, канешне, молімся за наших блізкіх родных, там, не знаю, дзядуль, альбо прадзядулі, прабабулі, нашы продкі, можа, которых мы нават не бачылі, каб яны былі ў небе. І прыйдзе момант, так, што мы з імі некалі сустрэнемся. Хто з вас хацеў бы папасці на неба? Конечно, я думаю, все хочам папасці на неба. Ніхто не хоча ў пекла. Так? Кто-то хоть у пекла хочет, но я думаю, это мы жартуем так. На небе. И на небе мы сустрэнемся с нашими родными, близкими. Тому мы з вами увесь гэты тыдзень, хто памятае мінулую нядзелю, вы, можа, яшчэ маладыя, вас бацькі не бралі з сабой на могілкі, але ў мінулую нядзелю мы маліліся на могілках. Чулі такое слово? Ведаеце, што такое могілкі? Што гэта за месца? Кладбище. Кладбище. Что такое кладбище? Кладбище там, где похоронены люди. Пахаваныя людзі, але там, можна сказаць, пахаваныя целы людзей, правда? Езус сказаў, і мы з вами верым, касцёл верыць у гэта, што прыйдзе момант, Езус прыйдзе другі раз, і што адбудзецца тады? Мы гэта на кожнай нядзельнай святой імшы мы паўтараем гэтае слово. Веру ў Духа Святога, святы касцёл, каталіцкі еднасць святых, адпушчэнне грахоў. Воскрешение тела. Скрашэнне цела. Што гэта значыць? То, што ўсе памерлыя, у них будзе абратна сваё цела. Малайчына. Все наши. Мы, можа, калі уже будем на небе, то есть наши малайчына правильно сказала. Назад атрымаем, можна сказаць, свае целы, але ўжо не коканы такія, слабенькія, розныя, прыгожыя, як гэтыя кветкі, але дасканалыя, цудоўныя целы, якія ніколі не будуць паміраць. Ведаеце, таму у гэтых днях мы асабліва маліліся за наших продкаў, якія ўжо там, якія ўжо на небе. Я заахвочваю вас разам з бацькамі сказаць: мама, папа, давай помолимся за наших памерлых. Не ведаю, бабуля, дзядуля, можа, жывы яшчэ, але, напрыклад, за прабабулю, прадзядулю, нейкіх знаёмых ваших суседзяў, якія мы ведаем, што ўжо там на небе. Давайте помолимся, каб яны там былі шчаслівыя. Такое домашнее задание для вас. Добро, сядайте на свои места и дайте послухать вашим дорослым. Можем себе, не ведаеце, задавали пытанне ці не задавали. Так, я детям пытаюсь, кто хочет попасть на небо, у Божье владарство. Думаю, калі б спросил дорослых, дорослые так, с такой, с христианской культуры, с такой, с дипломатии подняли бы так само руку, але думаю, калі мы кажем про Божье владарство и чуем, например, сегодняшнее Евангелие, что там жениться не будут, уже замуж выходить, и калі чуем, что такое небо, это с хорами анёлов прославлять Бога, и так это не и культура, и мастацтво, литература это так показывают, что это там тысячи, миллионы людей, душаў, анёлаў, якія спяваюць увесь час і моляцца. Скажем шчыра, перспектыва так сабе. Жыць вечна і спяваць, і моліцца, так сабе перспектыва. Ніякага адреналіну, ніякага такога. Жыццё яно цікавейшае. І сапраўды, і таму мы, можа, і верым, хочам это Божье владарство, але до конца яго не разумеем і аж так яго не прагнем. А што сапраўды чакае нас у гэтым Божьем владарстве? Это наш людскі, я адказ вам не дам, потому что я там не быў яшчэ. Ніхто не дасць. Але гэтыя вобразы усе, которые мы сабе вешаем, это спевы, ці нейкія душы, которые радуюцца і так с анёламі ручкі трымаюць, і нейкі агульны такі камунізм, дзе ніхто нікого не ведае, усе адзін аднаго любіць, кожны кожнаму муж і жонка, это трэба адкінуць. Божье владарство — гэта быццё ў Богу.
з тымі, каго мы любім. Я гэта так разумею. Аднойчы я, можа, маладым парам, которых рыхтаваў, гэта расказваў. Одна сужанская пара, которую я рыхтаваў да шлюбу, спыталі мяне: отец Константин, а вось калі мы памрэм, калі мы будзем там на небе, ці мы будзем далей мужам і жонкаю? Ну, я сказаў, я ніколі не быў. Адказаць не ведаю адказ на гэтае пытанне. Сапраўды, Езус кажа, што там не будзем жаніцца, не выходзіць замуж. І нашы памерлы, і часам можам спытацца, а ці сустрэнем у небе нашых блізкіх, родных, сяброў? Нехта аднойчы пытаўся, ці вось коцікі, сабачкі, которых мы любілі, нашы хамячкі, рыбкі, ці яны будуць у небе? Бог стварыў свет, Бог, напэўна, гэтую прыроду не знішчыць. І Бог — гэта любоў. І Касцёл вучыць, і мы верым у тое, што неба — гэта не такі суцэльны сплашны камунізм, дзе кожны абыякавы да ўсіх і ўсіх аднолькава любім. Толькі неба — это там, дзе мы сустракаемся з тымі, з нашымі найбольшымі прывязанасцямі, з сям'ёй, з блізкімі, з любоўю. Толькі гэтая любоў становіцца ў сотні, тысячы разоў мацнейшая. Сапраўды, у небе людзі жывуць. Мы кажам, вось нашыя памерлыя, мы яшчэ жывем. Нехта з філосафаў, з святых ці з філосафаў сказаў, што это мы паміраем кожнага дня, а яны жывуць. Не яны памерлі. Это яны сапраўды жывуць. І вось там є сапраўдная любоў, сапраўднае жыццё. І як мы бачым у сённяшнім слове, Евангеліі, чытаннях, людская любоў не мае сілы, каб ментальна, псіхалагічна перакрочыць этот парог смерці. Мы баімся, для нас смерць — гэта канец, ці можа пераход, але нешта вельмі канкрэтнае, рэальнае, якое мы сабе альбо ўсведамляем, альбо не ўсведамляем. І нават наша любоў людская, самая вялікая, самая моцная, і сужанская, і сямейная, бацькоўская, ўсё роўна не можа перакрочыць гэты крок. Калі чалавек адыходзіць, мы гэта перажываем. Толькі Бог можа, скажам, даць зразумець, ці вылечыць, ці дапамагчы нам прайсці праз гэты парог смерці. Чаму Езус так кажа, што ў небе не будзе сужанства? Не значыць, што не сустрэнем нашых родных, блізкіх, мужа ці жонку. Не. Сужанства падчас сакраменту шлюбу, сужанства падчас шлюбу, абраду, гаворыцца, што сужанства — гэта вобраз любові Хрыста і Касцёла. Это вобраз любові Бога і чалавека, гэтай еднасці. Муж і жонка, вось мы жывём на зямлі, это прыклад таго шчасця, такой еднасці, якая будзе ў небе. Толькі не паўната, это такая маленькая фігурка таго, што будзе вялікім. І сужанства — гэта вобраз. На небе вобраз ужо не патрэбны. Там будзе рэальнасць. Але ў гэтай рэальнасці еднасці з Богам. Чалавек будзе злучаны з Богам, адно цэлае. Але ў гэтай еднасці мы сустрэнем тых наших блізкіх, родных, які таксама жылі ў еднасці, ці які знаходзяцца ў еднасці з Богам. Мы будзем разам з імі. І наша любоў, скажем, сужанская, яна будзе і сужанская, і не толькі. З блізкімі, роднымі, бацькі, дзеці, сябры, знаёмыя, которых мы шануем і хочам сустрэць. Мы верым у тое, Касцёл верыць у тое, што ўсё, што ёсць прыгожае, сапраўднае, добрае, адзінае ў сужанскай любові, у любові мужчыны і жанчыны, яно таксама будзе прысутнічаць ачышчанае і дасканалае, без усіх гэтых слабасцей, без грахоў, без гразі, ўсё гэтай, без смерці. Яно будзе прысутнічаць у Богу. Гэта любоў, яна будзе поўная. Не будзе ўжо вобразам. Мы проста будзем у тым, што з'яўляецца сапраўднай рэальнасцю. Гэта гучыць крыху так тэалагічна, узнёсла, можа, не ўсе згаджаюцца, ці не ўсе разумеюць, што ксёндз такое выдумвае пра неба. Але гэта рэальнасць. Самая дасканала нават сям'я, прызнаем шчыра, гэта саюз двух грэшных людзей. Бо няма людзей не грэшных, толькі Марыя была. Саюз двух грэшных людзей, які патрабуе ачышчэння. І таму існуе смерць пасля граху першых бацькоў, каб чалавек не жыў вечна ў гэтым стане. Вось смерць дае нам, скажем, уваход у такое ачышчэнне. І самае дасканалае сужанства не заспакоіць гэтага голаду любові, ці сужанства, ці любоў адносінах, не заспакоіць гэта прагненне ў чалавеку, таму што ўвесь час мы павінны прымаць
нашага бліжняга, такога, які ён ёсць, і вучыцца самім працаваць, праходзіць праз усе гэтыя нашы канфлікты, праблемы, выпрабаванні, крыжы. Вучымся прымаць усё жыццё, дасканалей і дасканалей, ўсё больш збліжаемся да гэтага вобразу Бога. А там у Богу мы не будзем асобна і кожны з кожным, толькі мы разам будзем ужо ачышчаныя, паўната гэтага сужанства, паўната любові, і гэтая еднасць, яна будзе ў Богу. Уже не будзе патрэбы такого вобразу, толькі это будзе сапраўдная з'еднасць. Як гэта выглядае, прабачце, не ведаю. Але, напэўна, даведаемся, калі будзем у небе. І такая свядомасць неба, таго, што нас чакае, яна забірае страх перад смерцю. Сёння у Слове Божым чуем два вобразы. Две жанчыны. У першым чытанні жанчына, маці, якая аддае, бачыць, назірае, як забіваюць яе 7 сыноў. 7 дзяцей. Пераследуе цар, і адзін за адным аддаюць жыццё, не хочучы адрачыся ад веры. І у Евангеліі чуем пра жанчыну, вобраз садукеі, які не верылі ва ўваскрасенне. Такі прыклад, што адна жанчына, было 7 братоў, і кожны па чарзе браў яе сабе за жонку. Не буду расказваць цяпер, доўга тлумачыць, гэта габрэйскае права леверату называлася, калі паміраў старэйшы брат, или адзін з братоў, другі меў абавязак нават прыняць яго жонку, нарадзіць з ёй дзяцей, і гэтыя дзеці лічыліся дзецьмі таго брата, каб не засталося без патомства. Гэта будавалася на веры, што няма ўваскрашэння, чалавек памірае, знікае, і адзінае максімум, як я магу застацца пры жыцці, гэта патомства, гэта дзеці. А Христос кажа, ёсць нешта большае. І вось вобраз гэтых двух жанчын. Адна, якая змагаецца ўвесь час, каб мець, з адным, з другім, з трэцім, толькі каб мець, каб не памерці. У гэтым прыкладзе садукею, які хацелі падлавіць Езуса, на самой справе оказывается агромны страх перад пусткай, перад небыццём, перад тым, што як гэта мы знікнем, як гэта нічога не будзе. Страх перад смерцю, перад тым заканчэннем, якое часта сустракаецца ў людзей у сённяшнім свеце, у грамадства, якое не прымае Бога. Страх, як гэта вось. Адкідваем гэту думку. І з другого боку жанчына, маці, якая бачыць, назірае, як 7 сыноў адыходзяць. Яна ім не пярэчыць, не кідаецца, не кажа, сынок, адрачыся, там, толькі жыві. Яна, наадварот, калі будзем далей чытаць гэты тэкст кнігі Махабеяў, захвочвае. Не я вам дала жыццё, яна скажа малодшым. Я не ведаю, як вы утварыліся ў маім улоне, але ведаю, што даў вас мне Бог. І вы будьце яму верны. Яны адзін за адным паміраюць. І што кажа 4-й сын? Лепш памерці ад людскіх рук, а на Бога ўскладаць надзею, што зноў праз яго будзем ажыўлены. А для цябе, цару, ён кажа, няма ўваскрашэння да жыцця. То будзе ўваскрашэнне да смерці, да знішчэння, да пекла. Сапраўды, можам задаць пытанне, хто з гэтых двух жанчын атрымаў? Ці та, якая вось хапалася актыўна за гэтае жыццё, за 7 мужоў, 7 братоў, ці та, якая не пабаялася аддаць. Такі, чуў нейкі каментар такі, да, это вобразу смерці, што Бог у нейкім сэнсе не бачыў смерці так, як мы. Но Езус памёр, Бог дасведчыў таго, што мы дасведчылі. Але для Бога смерць гэта толькі пераход, нешта умоўнае. Для чалавека смерць, як бы мы ни стараліся, гэта заўсёды такая заслона, этап, на якім заканчваецца страх, невядомая такая сцяна, на которой мы ідзем. І больш, лепей ці горш гатовыя, каб яе перакрочыць. А грэх для чалавека гэта нешта такое умоўнае, сімвалічнае, нейкае зло. Сатана часта для нас это пэўнае такое сімвалічнае зло, нейкі збіральны вобраз зла. Для Бога ўсё наадварот. Для яго смерць гэта умоўнае, сімвалічнае, толькі пераход, які вядзе да сапраўднага жыцця. А грэх гэта вельмі канкрэтная рэчаіснасць, за якой мы можам памерці. Езус захвочвае нас не баяцца не смерці, толькі граху. Не бойцеся таго, хто можа забіць цела. Бойцеся больш таго, хто і душу, і цела можа ўкінуць у гіену вогненную. На самой справе, і прыклад мучанікі, пра якіх мы сёння чуем у чытанні, мучанікі розныя гісторыі, якіх мы ведаем, якія не баяліся адрачыся, аддаць нават жыццё,
каб уникнуць граху альбо каб змагацца за добро. Больш таго, тое, чаго найбольш трэба ў жыцці баяцца, это граху. Таму што смерць не можа нас забіць. Смерць не можа нас забіць. А грэх можа забіць нашу душу і цела. Чаму можа забіць? Лагічна. Пасля смерці душа пападае грэшная, калі не паяднаная з Богам, калі ў момант смерці не паяднаецца з Богам, попадаю в пекло, а самый трагичный лёс человека. А Иисус, Костел вучить, и в Апокалипсисе написано, Иисус каже, подчас другого приходу буде знищена смерть, буде знищена пекло. Значить, буде забита душа, яка не з Богом. Ось граху треба бояться, бо ён нас вядзе до сапраўднай смерти. А смерть — это только пераход. Тому давайте молиться и памятать про наших померлых, не так, як про тых, якіх мы страцілі, а про тых, якія жывуць, можа, нават лепшым жыццём, чым мы, больш шчаслівым, і з якімі мы маем надзею, верым у гэта, некалі сустрэнемся. Аман.